ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Христос воскресе! Христос воскресе! Христос воскресе! Воистину воскресе! Четыре столетия назад местечко Тарасово входило в состав родовых земель князей Острожских. Своими трудами князь Константин и его наследники придали этому имению статус административного, торгового и ремесленного центра небольшой волости, которая объединяла несколько соседних деревень. За 14 последних лет мы с Божьей помощью возродили церковную жизнь на сем историческом месте. И я надеюсь, что достойным символом преображения нашего общества станет сей колокол. Почитайте и поминайте наставников ваших, и подражайте в вере их. Да продолжится память верного сына матери церкви и белорусского отечества, князя Константина Острожского, в роды родов, и да процветет она плодами нашей веры и добрыми делами в жизни Белой Руси. Аминь. Я думаю, что для Беларуси, для православной церкви Беларуси, больш такого масштабного дзеяча, як асветніка царкоўнага, просто не было. Вось. Ён жа на тых абшарах, якія належалі да яго валодання, заснаваў 6 сотень праваслаўных церкваў, 20 святых абіцеляў прыкладна, а кожны храм, кожны манастыр, гэта быў асяродак культуры, асяродак асветніцтва, бальніцы былі пры манастырах. Вось. Ён, як князь, сапраўды клапаціўся і пра дабрабыт народа, і пра духоўную асвету. Хотим падтрымаць беларускую праваслаўную моладзь, і гэта такая місіянерская справа. І гэта таксама магчымасць пазнаць людзей з другіх брацтваў, з другіх маладзёжных аб'яднанняў, каб разам усе свае сілы ў адзін кулак уложыць і что-нибудь такое можно вместе робить. Я приехал с Польши перед всем, правда, с городка, и две еще девчины, такие с братства молоді. Все также дякуючи нашей деятельности фонда князя Острозького, який свою деятельность веде у Білостоку, які подають інформацію тим, хто це був князь Острозький, яка є його роль у просвещении, у повышении осведомленности и у борьбе с унией и так далее. Вельми держуся, бо так, это не только церкви, храмы, але там гляжу на
różne informacje o pracy z młodzieżą, z dziećmi. Воскресные школы вельми активно працують. І, що мене ще вельми тішить, що святари удільничають як місіонери і як капелани у госпіталях, у больницях, так і бачу таке оживлення на всіх, скажімо, таких стежках життя людей. Гэта паломніцтва, якое арганізавана аб'яднаннем моладзі Беларускай праваслаўнай царквы. І якраз гэта паломніцтва арганізавана ў гонар таго 400-годдзя, якое зараз азначаецца. Гэта год, якраз год Астрожскага, князя Константина Константиновича Астрожскага, які выдатны дзеяч і дзяржаўны, і палітычны, і вялікія справы ён зрабіў, і также, конечно, царкоўны. Мы сёння павінны прайсці 41 кіламетр. Гэта вельмі шмат. Гэта я говорю з вопыта прошлых сваіх паломніцтв. Максімум праходзілі 33 кіламетры, а 41, тым больш для непадрыхтаванага чалавека, гэта складана. Але ж мы ідзем за малітвай, радасна спяваем, і таму гэта пераносіцца лёгка. Навукоўцы яны семінары ладзяць, а моладзь крэсны ход робяць. І вось якраз мы з Каралёва стана, каб за адзін дзень прайсці праз вёскі, праз храмы, якія нова пабудаваны. І ў Каралёвым стане новыя таксама не было царквы, і вось у Бараўлянах тут, і ў Тарасаве. Гэта ўсё новыя храмы. Гэта род такі вялікі астрожскіх. Вельмі шмат яны зрабілі для беларускай зямлі. І вось у частнасці захаванню праваслаўя на нашых землях. Таму мы для нас ён вельмі важны, і яго памяць мы святкуем. У кнігах па царкоўнай гісторыі, у царкоўных кнігах па гісторыі Беларусі, па гісторыі праваслаўя ў Беларусі, канешне, яго ведаюць. Канешне, яго ведаюць тыя, хто вучацца ў нашай духоўнай семінарыі, вывучае гісторыю нашай краіны. А так, са светскіх асоб, я бы сказаў, ведаюць, канешне, гісторыкі, спецыялісты па гісторыі. Вось, звычайны школьнік не адразу скажа, хто такі Константин Астрожскі, на жаль. Вось, у нашых падручніках па гісторыі больш праслаўляюцца такія ўсё яшчэ бунтары, рэвалюцыянеры. У падручніку за гэты перыяд па школьнай гісторыі, гэта 7 клас, яго імя можа і згадваецца раз ці два, але ніякага яго няма, постаць яго, дзейнасць яго ніяк не апісваецца. На жаль, мы яго ведаем мала. А я ўпэўнены, што для Беларусі князь Константин Константинович Астрожскі – это сапраўдны нацыянальны герой нашага народа. Это сапраўды асветнік, это сапраўды такі магутны, велічны і дзяржаўны, палітычны дзеяч і царкоўны дзеяч Беларусі. Чаму сапраўды мы мала ведаем не толькі рэч пра Астрожскага. Значна лягчэй народу, які захаваў свае на 1000 гадоў свае
межы такія больш-менш цэласныя. Тады ну, больш-менш лёгка казаць, што вот тут ён тварыў, ён тут жыў і ўсё. А калі бярэм этой постаці сярэднявечча часоў Вялікага княства Літоўскага, яны і належаць і ўкраіне, і нам, і літоўцы часам говораць, што это яны, калі літоўскае княства, то это іх. І вось з гэтага пачынаецца такое размыванне. Вот, ну, так, ну, а беларусы яшчэ ўвогуле ну, так, па сціпласці сваёй говораць, ну, а што ж мы іх будзем падымаць тых дзеячаў, а можа пачакаем, там, тыя падымуць, і мы так... Так што вот, гэта адна з акалічнасцей, якая перашкаджае ну, больш так акрэслена, рашуча называць, што гэта тут наш... Ну, мы яго спадкаемцы, нашчадкі, і гэта натуральна, што гэта наш продак, там, і наш дзеяч. А лишь сохранение внешнего богослужебного обряда. Добраверны князь Константин Константинович Астрожскі у сваім жыцці немало звязваў дзеянняў, учынкаў менавіта з берасцейшчынай. Каму, як не старэйшаму універсітэту берасцейшчыны, было ўзяць эстафету, каб прыняць удзел у гэтых вельмі патрэбных мерапрыемствах. Каб толькі адну Біблію ён надрукаваў у сваім астрову, але гэта не друкаванне Бібліі, гэта ж і збор, гэта даследчая, це выканаўчая, філалагічная, арганізацыйная, багаслоўская праца, то гэта ўжо дастаткова, каб ён застаўся залатымі літарамі ўпісаны ў гісторыю ўсёй культуры і гісторыю царквы. Каб заснаваў толькі Астрожскую акадэмію. І гэта таксама хватала бы, каб застацца бясспрэчна ў гісторыі. Каб ён толькі узначаліў Брэсцкі антыуніяцкі сабор у свой час. І гэтага дастаткова, каб яго асоба не забывалася ніколі нашчадкамі праваслаўнымі, значыць, і намі. Але ўсё гэта, я кажу, з ім зроблена, і ўсё-такі тое, што памятаецца, яно вельмі важнае па маштабе. Яно мае, калі хочаце, універсальны і, як цяпер больш модна гаварыць, глобальны змест і глобальную значнасць. І таму вельмі шкада, што мы вельмі рэдка згадвалі Канстантіна Астрожскага, і ўсё ж такі уразумеў, спадобіў нас Гасподзь згадваць пра яго, і вот мне прыемна, што я належу да гэтага асяроддзя, да Беларусі, да беларускага культурнага праваслаўнага асяроддзя, якое гэтую ну, як бы, і ідэю святкавання ўсё-такі стымулявала. Адбылося усталяванне, пастаноўка памятнага знака ў Тураве ў 98 годзе. Тады ж мы здзейснілі паломніцтва ў Астрог. І вось праз 10 гадоў, ужо калі з 2 нулямі круглая дата, 400 годзе у пакаення князя Васілія Канстанціна, наладжана гэтая, ну, можна сказаць, агульнадзяржаўнае, агульнанацыянальнае ушанаванне яго памяці. На жаль, у савецкія часы імёны Астрожскага, Скарыны, многіх іншых славутых беларускіх асветнікаў, дзеячоў культуры былі незаслужана забыты, часам абалганы, зацёртыя. Яны проста перашкаджалі ў тыя часы кіраўнікам партыі, дзяржавы услаўляць саміх сябе. Таму не проста вяртаюцца гэтыя імёны у паўсядзённую рэчаіснасць. Я перакананы, што гэтая канферэнцыя якраз і унясе той неабходны ўклад дзеля таго, каб імя Канстантіна Астрожскага стала больш пашыраным. Про гістарычную карту Беларусі, калі гаварыць, то там ёсць некалькі такіх прынцыпова важных кропак. Это Наваградскае замчышча, Святая Софія ў Полацку і Тураўскае замчышча. Это 3 розных трохкутнік, такі залаты трохкутнік, калі хочаце, беларускай зямлі. І зараз мы стаім на замчышчы ў Тураве. У мяне за спіной помнік Кірылу Тураўскаму святому, кніжніку.
Это тое месца, дзе Беларусь як бы з племяннога ладу пры дапамозе пісьменства, хрысціянства, працы людзей ператваралася ў дзяржаву, і беларусы з племёнаў, з племені ператвараліся ў народ. І прыемна, што святы 400-годдзя Канстантина Астрожскага праходзяць тут. На мурах зараз багаслужба, на мурах старажытнай царквы. Прыемна, і гэта абавязкова павінна быць тут, таму што Канстантин Астрожскі тут нарадзіўся і тут гадаваўся. І я вельмі разумею князя Астрожскага, который ніколі тураў нават не ставіў пад пытанне аддаць, прадаць, ён заўсёды яго трымаў. Але яго ўлада, это быў багацейшы чалавек у Рэчы Паспалітай, яго ўлада распаўсюджвалася на ўсе маёнткі, на Тарасава тое, дзе звон недавно поставили, і хату меў у Мінску, хату меў у Вільні, хату меў у Кракове, але жыў у Астрогу, любіў Астрог і любіў Тураў, і да Турава прыязджаў на адпачынак. Значыць, прычына нашага тут з'яўлення і з'яўлення этого святкавання зразумелая абсалютна. Яна такая прыродная і такая правільная прычына. Христос воскресе из мертвых, смертью смерть поправи сож. Може бути, от зараз з Острожського щось і почнеться, бо людям, тяжко казати про славутих діячів Великого князства Литовського, так вони кажуть, так це ж, мабуть, мусять литовці, так чого ми тут уже при гэтым, да, там, ось. Певні стереотипи існують з гэтага. Інша рэч ще ж тим, що, безумовно, ідэалагічна тая сістэма, яка існувала, яна больш засяроджвалася на іншых постацях, може, і не так это прапагандавалася жыццё людзей, які вартыя такога ўслаўлення. Одна з тих, що це буде мінятися. От ми сьогодні бачили, як представники державних, які вже натхнені, що вони так долучилися до відкриття такої постаті. І хочеться, не хочеться, вони вже справді своїм уділом, своїми словами там щирими, вони сталися спадкоємцями тих діячів. Так що потрібен, видать, час, коли в Білорусі з'явиться така школа істориків, які будуть це розкручувати далі про школу, про інші такі інституції. Конечно, это совесть часу. Без гэтага не можа існаваць ні дзяржавы, ні нацыі, ні ввогуле свету, калі няма гэтай сувязі. Все оно павінна на чымсьці грунтавацца і нават традыцыю прымаць, питацца гэтым, карміцца гэтым. Так што якраз вельмі важна такія постаці выдатныя, дзейныя, шчырыя, веруючыя. Якраз, конечно, это вобраз вельмі добры як прыклад для падражання. Канстантин Астрожскі, ён не паднімаў ніякіх паўстанняў, ён толькі абараняў. Абараняў народ, абараняў веру, абараняў царкву сваю. І это сапраўдны, я думаю, сапраўдны герой беларускага народа.